8 кастрычніка пятніца, навіны дня Белсату. Вашай увазе вітаю. Завтра спаўняецца 25 гадоў з дня ўтварэння службы наркакантролю і процідзеяння гандлю людзьмі. Байпол ужо сёння павіншаваў былых калег, размясціўшы на Ютьюбе тэлефонныя размовы сілавікоў. Майор там нет, устроил там, был на больничном, поехал к другу, начался, устроил конфликт, там вызвали милицию, ну, традиционно всех отхуй. Вышла соседка, которая вызывала милицию, причем 2 раза, что у них громко играет музыка. Он сказал соседку отхуй, ты шкура, проститутка там на него. Короче, его на свидетельствование 2,42 промилле. Так паводзяцца сілавікі на бальнічным, а што адбываецца на іхных нарадах, глядзіце на YouTube-канале Байпол. Варшаўскае бюро «Копец» і Забароўскі бясплатна дапаможа беларусам у прыцягненні да адказнасці сілавікоў, якія іх катавалі, ды замоўнікаў гвалту. Гаворка пра расследаванні ў межах універсальнай юрысдыкцыі. Прадстаўнік народнага антыкрызіснага ўпраўлення Михаил Кірылюк падпісаў дамову з адвакацкай канторай і перадаў першыя 3 кейсы рэпрэсаваных беларусаў. Бюро мае вялікі штат і добрую рэпутацыю. Это позволяем вести справы пробона без оплаты для таких клиентов, як ми, тому що зрозуміло, що там потерпілі ахвяри Білорусі не мають достатково грошей, щоб користатися допомогою юридичної високого узроўню. Прозвішчаў рэпрэсаваных, справамі якіх ужо заняліся, нам не называе. Але згодна з уступнаю дамоваю, гэтыя асобы будуць адкрыта даваць паказанні ў суде. Чарговым старшынём Федэрацыі хакею Рэспублікі Беларусь абралі весляра экс-дэпутата нацыянальнага сходу Александра Богдановича, які ў 2008 годзе ў Пекіне выгуляў алімпійскае золата на каноэ двойцы разам з малодшым братам Андрэем Богдановичам. Пасада кіраўніка федэрацыі заставалася вакантнай з 10 верасня сёлета, калі ў адстаўку быў вымушаны падаць дыскваліфікаваны на 5 гадоў міжнароднай федэрацыі хакею Дмітрый Баскаў, які пратрымаўся старшынёй роўна год. Яшчэ 14 верасня Лукашенко заяўляў, што ён ужо мае кандыдата замест Баскава. Гэта, маўляў, вялікі спартовец, але не хакеіст. Пры гэтым моцны кіраўнік, які прайшоў палітычную загартоўку. Александр Богданович ужо 4 гады кіруе Беларускай асацыяцыяй студэнцкага спорту. З нядаўнага часу гуляе ў аматарскім хакейным чэмпіянаце Менску. З 1 студзеня беларусы, якія маюць ва ўласнасці кватэру, стануць платнікамі падатку на нерухомасць, але пэўныя катэгорыі грамадзянаў захаваюць ільготу паводле новага праекту падатковага кодексу. Пра гэта распавялі ў міністэрстве фінансаў. Ад выплаты новага падатку вызваліць пенсіянераў, недзеяздольных грамадзянаў, інвалідаў 1-й і 2-й групы, няпоўнагадовых дзяцей, шматдзетныя сем'і, вайскоўцаў тэрміновай службы і тых, хто праходзіць альтэрнатыўную службу, а таксама ўдзельнікаў вялікай айчыннай вайны. Падатак будзе вылічвацца на падставе разліковага кошту 1 квадратнага метра тыпавога капітальнага будынку на 1 студзеня, а таксама агульнай плошчы жылога памяшкання і стаўкі падатку памерам 0,1%. Не ад сёння, як планавалася, а ў наступным годзе толькі стане абавязковым мець касавыя апараты для індывідуальных прадпрымальнікаў, якія гандлююць на рынках. На сайце Міністэрства падаткаў і збораў размешчана інфармацыя, што індывідуальныя прадпрымальнікі могуць прымаць наяўныя грошы без касавых апаратаў да 1 лютага 2022 года. Аднак тычыцца гэта толькі тых, хто да 10 кастрычніка заключыў дамову з інфармацыйна-выдавецкім цэнтрам падаткаў і збораў. Сваё рашэнне міністэрства патлумачыла неспрыяльнай эпідэмічнай сітуацыяй і жаданнем ліквідаваць напружанасць у прадпрымальніцкім асяроддзі. Адмененыя ўлетку сотні рэйсаў грамадскага транспарту ў Гомлі ўсцяж не вяртаюць. Гамельчукі наракаюць, а гарадскія ўлады тлумачаць. Прычына адмены такой вялікай колькасці рэйсаў – востры недахоп кіроўцаў і пандэмія каронавірусу. Кіроўцы пацвярджаюць гэтыя прычыны і называюць іншыя. Зрывы рэйсаў у нас ёсць практычна кожны дзень. Прычыны 2. Недахоп кіроўцаў і тэхнічны стан машынаў. Рамзона збольшага чыніць машыны, але ўсё роўна кіроўцы за свой кошт рэгулярна купляюць запчасткі для сваіх машынаў. Рухомы парк не абнаўляецца, адная новая машына на год, гэта нават не смешна. Стараемся не падводзіць нашых пасажыраў, але з кожным месяцам рабіць гэта ўсё больш складана. Як паведамляе выданне «Флагшток», з 1 верасня амаль 250 рэйсаў не вярнуліся на маршруты пасля летніх вакацыяў. Інфармацыйная служба Белсату працягвае сачыць за развіццём падзеяў да сустрэчы о 17 гадзіне.